Выходжу я ў разведку, рашучы заўтра бой. Ты, ранак, будь за светку, услед ідзі за мной. З табою згодзе поўнай жылі мы з першых дзён. У барацьбе няроўнай я трапіў у палон. І рукі мне звязалі, і ў плечы б'е прыклад. Вядзі, мне загадалі, паказвай шлях назад. Ты, ранак мой вялікі, у час маіх няўдач, пад ногі кідай пікі, дарогі перайнач. Дзе рэчку помніў розум, там возера кладзі, дзе корч, скарча бярозу, на месцы тым радзі. Дупло зрабі з засечкі, хай птушка ў гэты дзень туды свае яечкі блакітныя кладзе. У родную краіну дарогі перайнач, а я загіну, а ты не плач.